Віцебскі прытулак для жывёлы кінуў кліч аб дапамозе. На пародзе зіма, вальеры перапоўнены, не хапае сродкаў на неабходныя медыкаменты і харчаванне. І працоўных рук, каб элементарна пачысціць снег. Не засталіся раўнадушнымі да бяды братоў нашых меншых у Першамайскім раёне Віцебска. Арганізавалі дабрачынную акцыю. Пра урокі дабрыні і спачування Юлія Устінова. У вачах пытанне і надзея. 328 сабак і катоў сустракаюць зіму ў віцебскім прытулку для жывёлы. Вальеры перапоўнены, недастаткова сродкаў на самае неабходнае харчаванне і медыкаменты. Не хапае рук пачысціць снег. Без дапамогі перажыць маразы шматлікім жыхарам прытулку было б складана. Дзеці не засталіся раўнадушнымі да бяды братоў нашых меншых. У меня дома есть собачка Мопс. Ему у нас уютно, тепло, комфортно, он всегда накормлен. И я хочу, чтобы у всех животных бездомных появились свои дома. Я принес корма для животных, чтобы им было что поесть, потому что я знаю, как же тяжело ухаживать за животными, и я, конечно же, готов помогать им. Последний раз мы были в понедельник в приюте. Что сделали? Мы привезли много продовольствия и теплой одежды. Да рэчы, увесь снежень ласункі для жывёлы з прытулку збіраюць і ў тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Госці праграмы «Вячэрні Віцебск» далучаюцца да добрай справы. Клопат пра тых, хто мае патрэбу, добры урок спачування і адказнасці за тых, каго прыручылі. Чтобы меньше было жестокости, меньше было и правонарушений, и преступлений, в том числе и связанных с умением общаться и с животными, и с теми, кто вообще обездолен, кто нуждается в какой-либо помощи. В том числе и животные, которые в силу определенных обстоятельств остались, к сожалению, никому не нужными и не востребованными. В дальнейшем прокуратура города будет принимать активное участие в мероприятиях подобного рода, а также приюту будет оказана помощь. Разам з настаўнікамі на уроках працоўнага навучання хлопчыкі змайстравалі будкі. Мамы выдалі нешта з цёплых рэчаў на падсцілкі ў вальеры. Дзеці прынеслі крупы, кансервы і ласункі для неазбэшчаных прысмакамі і увагай сабак і катоў. Мы даже такого просто не ожидали, такой организации, такой сплоченности детей, взрослых организаций. И что нам не просто помогли, нам на зиму, на хорошую, так сказать, приюту сделали жировую прослойку, чтобы мы смогли спокойно кормить животных, спокойно перезимовать. Огромное человеческое спасибо и от нас, и от наших пушистиков. Они оценили. Зараз прытулак мае патрэбу ў будаўнічых матэрыялах, зварцы і мужчынах, якія дапамогуць уцяпліць вальеры на зіму. Неабходны валанцёры, каб выгульваць сабак і прыбіраць. І тэрмінова адшукваюцца добрыя рукі для самых верных чатырохлапых. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.